становится Владислав. На гэты раз перамог мужчынскі інтэлект і крэатыў. Амбіцыйны, энергічны, пазітыўны. Будучы гісторык Уладзіслаў Макарэвіч ва ўпартай барацьбе абышоў 3 прыгажынь-саперніц. Да абвяшчэння вынікаў ім прыйшлося прайсці не адно выпрабаванне. Сярод іх і відэаролік для галасавання онлайн. Стварыць яго ўлады дапамагалі калегі з універсітэта. Тут ён таксама перамог. В нашем РГУ здесь я учусь, я танцую и пою. Каждый день, как праздник бурной жизни, я участник. Улады завуць на ўсе канцэрты. Ён зорка універсітэта. Ды і не толькі. Нярэдка спявае на мерапрыемствах абласнога і рэспубліканскага маштаба. У вучобе таксама поспех. Дарэчы, каб трапіць на такі конкурс, патрэбна мець сярэдні бал па выніках апошніх 2 семестраў не менш за 8. За неделю до конкурса я вообще не спал. Ночами мне снилось, что я получаю не первое место. Вот, и как-то я расстраивался. Когда мы уже приехали за день до конкурса в Барановичи, то как-то волнение спало, но потом под вечер обратно стало страшно. Но когда уже приехала моя группа поддержки, мне стало как-то совершенно спокойно. Але калі засталіся лічаныя секунды да аб'явы імя пераможцы, прачытаў шэраг малітваў, прызнаецца Улад. Было очень страшно и хотелось услышать Владислав Макаревич. Ну, так оно и получилось. Но когда сказали, назвали мое имя, так как-то так все, шух, упал камень. На душы была радасць і ўдзячнасць тым, хто быў побач. Рэспубліканскі этап конкурсу ўжо не за гарамі. Ён пройдзе ў лістападзе-снежні. Зараз Улад настройваецца маральна і ў яго планах паказаць сябе як мага лепш. Ганна Буйкевіч, Алексей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».